Гэтыя людзі не любяць свяціцца ў Беларусі па законе, і ім пагражае турма. Са зброяй у руках яны выступілі супраць украінскай арміі. Некаторыя з іх ужо загінулі, а некаторыя працягваюць ваяваць. Наше новое расследаванне пра беларусаў, якія ў гэтай вайне выступілі на баку Расіі. Сёння мы назовем іхныя імёны і дамо іхны партрэт. У эфіры перадачы «Давайте разбираться». З вами Ольга Ратмирова, і сёння у нашым выданні. Былые милицианты, криминальники, досведченные бойцы. Я с полной ответственностью заявляю, они сами нас ставят в такие условия, когда мы будем убивать любых, начиная от поваров, заканчивая их генералами. Что вядома про белорусов, якія воюют на боку России? На войне герой, дома наймит. Я не бачу ніякої магчымасці ў пераследу для гэтых людзей. Чаму улады Беларусі не спяшаюцца саджаць прарасійскіх наймітаў? Расійская армія нясе істотныя страты ў вайне супраць Украіны, але ў Маскве не любяць пра гэта казаць. Апошнім разам расійская Мінабароны паведамляла пра забітых і параненых 4 месяцы таму. К сожалению, в ходе специальной военной операции есть потери среди наших боевых товарищей. На сегодня погибли 1351 военнослужащий. 3825 получили ранения. Союзники Украины называют значно большие лічбы. У Британии заявили, что Россия стратила больше за 30% своего наземного наступального потенциалу. 50 тысяч российских жаўнераў або загинули, або атрымалі раненні. У США оценивают страты России у 45 тысяч пораненых и 15 тысяч забитых. За 9 годов войны у Афганистане загинули прыкладна столькі ж советских вайскоўцаў. На фоне вялікіх стратаў ва Украіне ў Расіі ідзе масавы набор добраахвотнікаў на вайну. Нашыя калегі з важных історій высветлілі, што вярбуюць беспрацоўных і нават зняволеных. Порядка 20-40% военных, которые выходят из Украины, отказываются сюда возвращаться. Такая проблема, она не менее серьезная, чем убитые и раненые. Естественно, это заставляет набирать добровольцев самыми различными способами. Владимир Путин ухваліў адпраўку добраахвотнікаў на Донбас праз 2 тыдні пасля ўварвання ва Украіну. На нарадзе Савету бяспекі ў пачатку сакавіка гаворка вялася пра 16 тысяч заявак ад ахвочых з краін Блізкага ўсходу. СМІ паведамлялі пра адкрыццё 14 пунктаў вярбоўкі ў Сірыі. Адзін з падрадчыкаў распавёў нам праз тэлефон умовы найму сирийцев для отправки на войну во Украину. Записаться можа кожны ахвочы, але ён мусіць не мець хваробаў і быць ва ўзросце ад 20 до 45 гадоў. Сирийским добраахвотникам обещали платить от 300 до 1100 долларов на месяц в зависимости от специальности. Для солдата, які мае штомесячны заробак от 15 до 35 долларов, это великие гроши. Больше сирийцев записываются у добраахвотники аккурат, каб заробить грошей. Вот что нам распавёў один из таких ахвочых, 25-гадовы былы солдат сирийской армии. Тут ситуация вельмі кепская. Поверьте, мы продаем наши рэчы, каб потым купить ежи. Уяўляеце? У сярэдзіне сакавіка украінская выведка паведаміла пра 150 сірыйцаў, якіх адправілі на вайну ва Украіне. Ім абяцалі, што яны будуць выконваць выключна паліцэйскія функцыі ў навядзенні парадку на акупаваных тэрыторыях. Але сярод сірыйцаў папаўзла інфармацыя пра непасрэдны ўдзел у баявых дзеяннях. Гэта значна знізіла іхны баявы дух, адзначыла украінская выведка. Акрамя таго, паводле выведніцкіх звестак у Сірыю з Расіі прыбылі больш чым 30 параненых баевікоў, пасля чаго частка сірыйцаў адмовілася ісці на фронт. Пазней украінская выведка паведаміла, што Сірыя правальвае план залучэння наймітаў да вайны на баку Расіі. Большасць завербаваных не маюць ваеннага досведу. Расія кідае ў полымя бітваў хлопцаў, якія праходзяць вышкалы цягам хіба што месяца. Карацей кажучы, Расія шукае таннага паліва для баёў супраць украінцаў. Шырокі набор наймітаў на вайну з Украінай вядуць і ў Расіі. Вярбоўкай, напрыклад, займаецца прыватная вайсковая кампанія «Вагнер», якую звязваюць з кухарам Пуціна бізнесоўцам Яўгенам Прыгожыным. А таксама Саюз добраахвотнікаў Донбасу, які ўзначальвае дэпутат Дзярждумы і экс-кіраўнік так званай Данецкай народнай рэспублікі Александр Барадай. Дарэчы, з 8 ліпеня гэта арганізацыя абвясціла прыём замежнікаў. Наш журналіст Алексей
Гуліцкі пад выглядам добраахвотніка затэлефанаваў ім, каб даведацца, ці возьмуць на вайну беларуса. Аказалася, з гэтым няма ніякіх праблемаў. За месяц абяцалі мінімум $2000. Возьмут. Иностранцы в это подразделение берут. У нас не брали ни в одну из наших прежних, сказали, что сейчас возьмут. Ага, понятно. А есть у нас еще белорусы будут. Будут, да? Да. Хорошо. Да. И страховка, я так понимаю, есть же какая-то там за ранение, вот это все? Ну, страховка за ранение 200, не дай боже. Лучше давай это. Сразу нацеливайся на то, чтобы одна зарплата. Так что... Ну, это понятно, да. А контракт тоже на 2 месяца, да, я читал? Были у нас контракты и на 2 месяца, и на 3 месяца в разных подразделениях по-разному. Поэтому что будет в этом, мы не знаем. Ясно. Ну, это или 2, или 3 месяца, это не больше. Ну, у нас понял. краткосрочные контракты. Да. А это с кем, получается? С Минобороны РФ? Ну, с дочерней этой, с дочкой, да. Ну и там уже даже на месте скажут, куда идти, правильно? Ну и на какой фронт? Приезжайте, полигон, и куда Родина прикажет. Афіцыйна ў Саюзе добраахвотнікаў Донбасу нам сказалі, што беларусы тэлефануюць ім штодня. Маўляў, ахвочых сотні, але колькі з іх запісаліся ваяваць, у арганізацыі не раскрываюць. Там таксама не змаглі нам сказаць, колькі беларусаў ужо ваюе ва ўкраіне. Паводле розных крыніцаў мы знайшлі такіх людзей. Некаторыя ўжо загінулі, некаторыя дагэтуль ваююць. І зараз мы раскажам пра іх падрабязней. Конец сакавіка 2022 года. Расійскія войскі ўжо некалькі тыдняў наступаюць на Северодонецк. Украіна трымае абарону гораду. Расійскія вайскоўцы спрабуюць атачыць яго і стварыць вялікі кацёл. Ім супрацьстаяць украінскія снайперы. Ад кулі аднаго з іх гіне беларус Васіль Курловіч. Васіль Курловіч, 47 гадоў, нарадзінец Ваўкавыску. Меў некалькі судзімасцяў, у тым ліку за наркотыкі. Паводле звестак украінскага цэнтру «Міратворац» ваяваў на Донбасе з 2014 года. Служыў у агнямётнай роце, дыслакаванай у Алчэўску Луганскай вобласці. За ўдзел у баях пад Дэбальцевым атрымаў узнагароду ад імя кіраўніка самаабвешчанай ЛНР. Інфармацыю пра гібель Васіля Курловіча мы знайшлі на сайце russoldat.info. Да паведамлення прымацаванае фота дакументу выдадзенае яму ваенным камісарыятам так званай ЛНР. Смерць беларуса пацвердзілі і ў тэлеграм-канале Саюзу Маці. Назвалі там і дату 22 сакавіка 2022 года. Праз соцсеткі Курловіча мы выйшлі на ягонага калегу Михаіла Шагодзіна. У ліставанні ён распавёў, што здарылася з Васілём. Мы з ім служылі ў адной роце. У сакавіку месяцы пры выкананні баявога задання загінуў ад снайпера. Цела не маглі забраць. Цяпер мінуў час. Я не ведаю, забралі яго ці не. Акрамя Курловіча, у соцсетках ды іншых крыніцах мы знайшлі яшчэ 5 нарадзінцаў Беларусі, якія загінулі на гэтай вайне. Гэта Павел Яўгелаўскі, Пётр Лузанаў, Мікалай Маркаў, Уладзіслаў Чарноў і Андрэй Бабко. Украінская выведка ў сваю чаргу паведамляла пра пахаванне 2 беларускіх наймітаў, не называючы іхных імёнаў. Але сярод беларусаў ёсць і тыя, хто працягвае ваяваць ва ўкраіне. Большасць беларусаў, якія ваююць у расійскіх і прарасійскіх падраздзяленнях ва ўкраіне, адкрыта пра сваю дзейнасць не распавядаюць. Ці то часу няма, ці то баяцца пераследу. Але ў шэрагах так званай арміі ДНР мы знайшлі чалавека, які ператварыў сваю старонку ўКонтакце ў ваенна-палявы дзённік. Анатоль Маўчанаў рэгулярна піша пра падзеі на фронце і не баіцца рэзкіх каментароў. Анатоль Маўчанаў, 52 гады, нарадзінец Вінніцы, пражываў у Гомлі. Меў судзімасці ў тым ліку за крадзеж і невыплату аліментаў. Яшчэ ў 2004 годзе трапіў у поле зроку КДБ за ўдзел у казацкім руху «Белая гвардыя». У 2014 годзе быў у шэрагах так званай крымскай самаабароны, удзельнічаў у блакаванні украінскіх вайсковых базаў. Пасля прыбыў у Славянск, дзе камандаваў ротаю выведкі пад пазыўным «Собор». Атрымаў цяжкае раненне ў руку, перанёс аперацыю, ваяваў ажно да канца 2014 года ў званні падпалкоўніка так званых узброеных сілаў ДНР. У чэрвені 2014 году, калі украінскія войскі адбівалі занятыя сепаратыстамі Славянск, Маўчанаў распавядаў пра рэгулярнае бомбаванне гэтага гораду і абяцаў украінскім вайскоўцам адпомсціць. Я с полной ответственностью заявляю, они сами нас ставят в такие условия, когда мы будем убивать любых, начиная от поваров, заканчивая их генералами, что имело место и будет иметь место в дальнейшем.
3 сакавіка 2022 году на сваёй старонцы УКонтакте Молчанов выклаў фото са зброяй у руках на фоне разбураных будынкаў. Мы распазналі руіны Ашчадбанку і пакою маці і дзіця. Відаць, фото было зробленае ў КПП «Шчасце» на былой лініі размежавання ў Луганскай вобласці. У красавіку Молчанов напісаў, што ягоны рапарт наконт пераводу ў штурмавы батальён задаволілі, а ў чэрвені выклаў фото ў форме ўзброеных сілаў самаабвешчанай ДНР. На сваёй старонцы Молчанов у асноўным аналізуе ситуацию на фронте. Про асабісты досвед ён распавядае мало. Все сейчас пишут укропы страшные послания, как они будут всех нас мочить. Поэтому я ограничусь тем, что передаю всем привет. У нас все хорошо. Он самый страшный автомат. Пока. Мы звязаліся з Анатоліем Молчановым праз сацыяльныя сеткі, каб узяць у яго інтэрв'ю. Але ён пагадзіўся на размову за 70 000 расійскіх рублёў. Мяне ў гэтым жыцці цікавіць толькі секс і грошы. Ці то жартам, ці то сур'ёз, напісаў Молчанов. Мы не змаглі ўгаварыць яго на бясплатнае інтэрв'ю. Молчанов не адзіны беларус, які ваюе за сепаратыстаў ва ўкраіне. У пачатку траўня ў тэлеграм-каналах з'явілася відэо з чалавекам у вайсковай форме і аўтаматам у руках, у якім калегі з нашай Нівы апазналі Андрэя Грышуціна. Андрэй Грышуцін, 42 гады, нарадзінец Менску. Служыў ротным старшыною ў спецназаўскай частцы 3214 і малодшым сержантам у палку патрульна-паставой службы міліцыі. У 2012 годзе незаконна прадаваў насенне маку. Ваяваў снайперам на Донбасе як мінімум з 2015 года. Пазыўны «Беларус». Мы датэлефанаваліся да маці Грышуціна. Яна распавяла нам, што ейны сын жыве на Донбасе з 2014 года. Там ажаніўся і завёў дзіця. Адзін час працаваў у ДАІ. Калі пачалася вайна, Грышуцін узяў у рукі зброю. Он там на войне, как и все. Он гражданин, теперь уже не белорус, а Российской Федерации. Он там живет, ну и как бы это его дом, он его защищает. Никакой не наемник, абсолютно нормальный, хороший мальчик. Маці Грышуціна перадала яму нашу просьбу наконт інтэрв'ю, але ён адмовіўся. Са словаў маці, на сына завялі крымінальную справу. У 2015 годзе да яе прыходзілі супрацоўнікі КДБ і распытвалі пра яго. Засвяціліся на вайне беларускія найміты з ПВК «Вагнер». Гэта нарадзінец воршы Александр Ступніцкі і нарадзінец рэчыцы Сергей Сазанаў. Раней ваявалі на Донбасе, затым, паводле звестак СБУ, у Сірыі, а Ступніцкі яшчэ ў Судане. Цяпер украінскія ўлады падазраюць іх у забойствах і катаваннях мірных жыхароў Кіеўскай вобласці. У сакавіку 2022 года падчас акупацыі яны выкралі з дому старасту вёскі Матыжыну Вольгу Сухенку, ёйнага мужа і сына. У месцы свайго базавання захопнікі катавалі іх, выбіваючы інфармацыю пра збройныя сілы Украіны і тэрытарыяльную абарону. Проста на вачах у маці яны спачатку прастрэлілі нагу сыну, а затым забілі стрэлам у галаву. Уся сям'я загінула ад шматлікіх агнястрэльных раненняў. Ёсць сярод наймітаў расійскага ПВК і пачаткоўцы. 38-гадовы нарадзінец Бабруйску Дзяніс Зуб распавёў, што ваюе на кантракце як снайпер з пачатку баявых дзеянняў ва ўкраіне. Быў каля Харкава і Северадонецку, выхваляецца, што забіў 42 украінскіх вайскоўцаў. Збольшага гэта людзі, якія беларусы толькі па пашпарце, бо ў галовах у іх ва ўсіх рускі мір альбо жаданне зарабіць грошай. З грашыма, канешне, лепш абстаяць справы ў ЧВК «Вагнер». Яны адкрыта кажуць, што яны плацяць за тое, каб людзі ўдзельнічалі ў вайне і плацяць даволі неблага. Што тычыцца тых людзей, якія пайшлі ў так званыя народныя міліцыі ЛНР, ДНР, то там хутчэй больш такія ідэйныя імперскія альбо прарасійскія людзі. Такім чынам, партрэт беларуса, які ваяваў ці ваюе на баку Расіі ва ўкраіне ў гэтай вайне, у нас атрымаўся наступны. Гэта мужчына ад 32 да 67 гадоў. У былым міліцыянт альбо чалавек з крымінальным мінулым, і ён ваяваў альбо ваюе ў войску так званай ДНР альбо ў складзе ПВК, а не ў войску рэгулярнай арміі. Як правіла, такія найміты маюць баявы досвед.
У 2014-2020 годах паводле розных ацэнак на баку сепаратыстаў воевали от сотни до 700 белорусов. Теперь их может быть менее. Некоторые боятся криминального переследу. У Беларуси за наймитство, заснованное на атрыманне матэрыяльнай выгоды, пагражае до 7 годов позбаўлення волі. Акрамя таго, у беларускім крымінальным кодексе есть артыкул за удзел ва ўзброеным канфлікце на тэрыторыі іншай краіны або ў замежным узброеным фармаванні. Гэта яшчэ называюць ідэалагічным найміцтвам, за што пагражае до 5 годов позбаўлення волі. З тымі, хто сёння воюе, мы разбяромся, калі яны вернуцца ў краіну. Я ўсіх папярэдзіў, і на заканадаўчым узроўні мы пастанавілі, калі ты пайшоў ваяваць, то бок забіваць. Неважна, на баку Донбасу ці супраць яго, то мы з цябе спытаем. У супольнай базе МУСа і КДБ, апублікаванай ініцыятывай «Байпол», налічвалася 140 беларусаў, якія воевали на баку самаабвешчаных ЛНР і ДНР. Беларускія сілавікі лічылі, што тыя нясуць пагрозу нацыянальнай бяспецы і мусяць адказаць перад законам. Але гэта не перашкаджала, не перашкаджае некаторым з іх бесперашкодна прыязджаць у Беларусь. Збольшага практыка такая, што тыя людзі, якія воевалі, воююць на баку ЛНР, ДНР, яны, канешне, у большым фаворы беларускіх уладаў, нягледзячы на тое, што фактычна яны робяць тое ж самае, што і беларусы, якія воююць на баку Украіны, і нібыта ёсць у гэтым склад злачынства па беларускім сённяшнім законе, але іх не пераследуюць. 19 ліпеня на тэлеканале «Беларусь-1» показали беларуса, які воюе на баку так званай ДНР. Яго завуць Сергей Ланавенко. Яму 46 гадоў, ён родам з Асіповічаў, судзімы за гвалт у дачыненні інспектара ДПС. Мы звязаліся з Ланавенкам праз тэлефон, і ён распавёў нам, што застаецца на Донбасе з канца лютага. Спачатку дапамагаў уцекачам з Марыуполю, а потым узяў у рукі зброю. Воюе ў складзе так званай народнай міліцыі ДНР у зоне Аўдзеўкі, але не толькі там. Моя специфика позволяет, скажем, ездить по территории ДНР. Находиться не только у себя на позиции, но и выезжать даже за пределы. А вы как-то как врач или... то есть, что это интересно просто за специальность такая, что вы можете... Не надо это. Снабженец, я не знаю, может как-то... Нет. Ланавенко кажа, што на ягоных руках няма крыві нявінных людзей. Ён воюе з ідэйных меркаванняў. Ягоны заробак у разы меншы, чым у расійскай арміі, дзе атрымліваюць 200 000 рублёў на месяц. Маўляў, калі б не валанцёры і трафеі, было б цяжка. Бронежилет у меня трофейный, боеприпасы у меня трофейные, оружие. У ліпені у Ланавенкі быў адпачынак. Ён быў на малой радзіме ў Асіповічах. Кажа, што ні на мяжы, ні ў родным горадзе да яго не было пытанняў з боку сілавікоў. Ланавенко разумее, что порушая белорусский закон и готовы за это отказать. Если я еще раз надумаю приехать, вопросы в любом случае будут задавать. Это их работа. И правильно, я только за. Естественно. Да, тем более у меня подготовка такая, поэтому в поле зрения спецслужбы меня обязаны держать. Но вы не боитесь? Нет, я готов ответить. Я же говорю, я знаю, что моя совесть чиста, поэтому я действую по зову совести. Мы патэлефанавалі ў МУС, каб даведацца, якія там прымаюць захады супраць беларусаў, якія воююць ва Ўкраіне на баку Расіі. Намеснік міністра ўнутраных справаў Мікалай Карпянкоў і Геннадзь Казакевич адмовіліся каментаваць праз тэлефон. В любом случае никаких комментариев, никакой информации по телефону мы не даем, это раз. Во-вторых, есть установленная форма через пресс-службу МВД. У прэс-службе не адказалі на наши звонки і запыты. Эксперты мяркуюць, што ўлады Беларусі цяпер не будуць саджаць наймітаў, якія воююць на баку России. В любых постсоветских коррумпированных диктатурах правоприменение определяется в первую очередь политической целесообразностью. То есть сейчас, опять же, в ситуации, когда, я так понимаю, происходит давление на Минск для открытого вступления в войну, в этой ситуации лишнего раздражать Кремль, усиливать напряженность в отношениях с Москвой, я думаю, что это не в интересах правящего режима в Беларуси. Таким чынам, што мы высветлілі па выніках нашага расследавання. Пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну беларускія валанцёры далучаюцца як да частак ЗСУ, так і да іх ворагаў. Некаторыя з іх ужо загінулі, а некаторыя працягваюць ваяваць. Як правіла, гэта байцы з баявым досведам альбо крымінальным мінулым.
Розныя крыніцы распавялі нам, што істотнага ўдзелу беларусаў у вайне на баку Расіі гэтым разам не назіраецца. Пры гэтым у Беларусі ім пагражае крымінальная адказнасць, што, праўда, не перашкаджае наймітам вяртацца ў краіну і даваць інтэрв'ю дзяржаўным СМІ. Сілавікі не спяшаюцца караць прарасійскіх байцоў.